Вітанкі ўсім, менавіта онлайн, Антось, Андрей, Сяржук, пра пытанні, пра которые мы яшчэ не ведаем, якія будуць, вырашылі выйсці і даць вам крыху пазітыву. Вось, і які у каго ёсць тэмы, которые варта было б абмеркаваць, закидывайте. Ну, темы у нас і зачитаем такие. Першая тема, Алена тут накидывала то, что патрабуе і публіка моя, гэта конкретно абмеркаваць, ну, я не могу, мне нешта сэрца аж трымціць ад этого, абмяркоўваць дэбілізм, абмеркаваць словы Путлера, блытаныя словы Путлера про там нейкі трыадзіны народ. Гэта першая тэма, якую я прапаноўваю. Хто што мае сказаць про гэта? Андрей, пачынай. Ну, хорошая тема, тем более, что я украинец, я думаю, что это очень удачно, что ты закинул, то есть получается, что я не зря зашел в ваш чатик, ребята, да, давайте об этом поговорим. Табе слово, пачынай ты. Ну, окей, ну, во-первых, мы с Аленой буквально пару часов назад записали видео, где я рассказывал про свои мысли, что такое есть великий русский народ. Это не вдогонку статье Хуйла, это скорее заранее планировалось, но оно так совпало. И я для себя так отметил, когда эта статья появилась, я так для себя отметил, что ага, значит, все вовремя. Так что вот так вот без вашего вброса я даже не знаю, что вам сказать, кроме того, что, ну, Хуйло написал очередную хню. Вот. Ну, тады спасылка, спасылаюся я на менавіту, і глядзіце дыялог с Андреем. Да, что-то вроде того, я, получается, прорекламировал предыдущее видео. Ну, так, так. Я, напэўна, скажу, что, ну, а пра што яны яшчэ могуць казаць, таму што ім жа трэба, ну, па сутнасці мы нічога новага не пачулі. Калі яны не прызнаюць, то есть праблема ў тым, што яны дагэтуль не прызналі, што іх цывілізацыя ідзе не ад Еўропы, а ідзе ад мангола-татараў. То есть я вось літаральна сёння бачу, у твиттере была карцінка, дзе быў там адзін Дабралюбаў ці Багалюбаў, і тыпу на іконах ён малюецца з распахнутымі вачыма, ну, еўрапеец там, а насамрэч там была, ну, зрабілі, якім ён быў у рэале, і у яго вузкія вочы, то есть ён азіят. Я, можа, сумяшчу. Андрей Багалюбскі, ён быў на палову азіят, ну, фактычна монгол, монголоид. Так. І той же самы ролик я бачыў, гэты хрындзяблікі рабілі наконт таго, у якой вопратцы хадзілі расейцы у мінуўшчыне. І пакуль яны не прызнаюць, што іх гісторыя — гэта гісторыя мангола-татараў і Залатой Арды, то яны вось будуць гэтыя міты развіваць далей, што вось мы насамрэч, яны будуць спрабаваць далучыцца да беларусаў, да украінцаў, таму што яны чамусьці не хочуць прызнаваць і не хочуць ганарыцца той гісторыі. Чаму так, я не ведаю. Я Если дам позволите, я ремарочку, ты сказал Боголюбский, иконокрадец, я бы предложил вот такое вот, Андрей иконокрадец. А, ну так, иконократ. А чаму ён иконократ, я вось не ведаю. Украў ікону ў Киеве быў. А, так? Я не ведаў. С чего все началось? Вот ты спросил, не ведаю, вот тебе и ответ. Вот, например. Домушник, это домушник был, связную икону избег. Да. Антось, как всегда, пришел и очень просто расставил все по своим А, местам. Разрулил, чакай. пришел, разрулил. У іх Да, и святынь. получается, что я картинку опять же удачную подтащил на фото. Так пачакай, яны ганарацца тым, хто скраў ікону ў Киеве, і гэта ў іх святы. Ну да. Да. Выдатна. Просто. Ну, в который раз, Сержук, вот в который раз, понимаешь, когда начинаешь всерьез обсуждать их историю, голова едет, потому что всерьез это обсуждать невозможно. То есть у беларусаў Сержук, ёсць Франциск Скорина, который быў першы друкаром, который надрукаваў Біблію, сусветна вядомы чалавек, а ў іх святым з'яўляецца вор. Ну так, вот, напрыклад, у тых жа усходняй Італіі, у гэтым бары, у час Ну, пераходнага часу перасялення народу ў шостым стагоддзі, там тадышнія сярэдземнаморскія піраты хрысціяне кралі мошчы Міколы Чудатворца. Вось. Пасля прыходзілася флотам там, по-моему, візанційскім флотам іх вяртаць. Ну, як бы такое ў гісторыі ёсць, але ж гэтых жа піратаў ніхто не далучыў да ліку святых там ці сонму святых. Ну, было такое і ў буддзізме, і там асабліва ў кітайскім буддзізме, там за ўсякія астанкі там розных гэтых монахаў біліся, там сотні людзей клалі жыцці свае. Было. Чым мне падабаецца дзен-будызм, я калі спытаў у аднаго монаха тут, у Нью-Йорку, ці ёсць вось нейкая сакральнасць у тым месцы, што вось мы прыходзім у гэтай дзэндо і тут медытуем, ён кажа: «Не, яно такое ж самае, як у тебе дома, але просто, ну, тут больш прыемна можа, то есть яно тебе просто настройвае на такі лад, але яно не сакральнае ні разу, то есть яно, ну, просто месца, дзе класна пасядзець». Вось, і мне вось дзен-будызм падабаецца, што яны не робяць сакральнасці, яны вось такія вельмі рацыянальныя. Сапраўды, дзен-будызм дастаткова аптымістычны в адрозненне ад будызму, асабліва ў разліве вот этом вот кітайскім дзяржаўніцкім сярэднявечным разліве. Гэты будызм самы ну, скажем так, наканавана там чалавек як бы фаталістычны, чалавеку як бы наканавана: прарадзіўся і пажыў, памёр. А дзен-будызм, он более аптымістычны, гэта у лёсах людзей гэта заўважна, тых жа азіятаў, якія вот этих народаў кітайскіх, якія яго практыкуюць. Я глядзеў перадачу, что людзі гэтымі практыкамі, гэтым ушу, яны захоўваюць доўгі час здаровы аптымізм, нават звышздаровы аптымізм у жыцці. Вот, там бабка сядзіць у калясцы крывенькая і займаецца ушу, гэту энергію адчувае ў руках, разумееш, і усміхаецца чалавек. Давайте вернемся от философии к буденности. Я просто подумал о том, что раз вы предложили такую тему, вот эту статью Хуйла, давайте попробуем про нее поговорить, потому что действительно не, ну вот мы сейчас посмеялись, да, все как-то хорошо, но она наделала шуму, и тут есть куча вопросов. Я не предлагаю сейчас какую-то тему, но давайте вот, например, попробуем. Действительно, я в Украине, ты, то есть в Беларуси, Сержук в Нью-Йорке. Вот как это выглядит? Потому что, например, мне сегодня писали и у меня спрашивали мнение, как это воспринимать, не воспринимать ли это, например, как прямую предпосылку ближайшей атаки на Украину или еще что-то. То есть не есть ли это еще какая-то угроза, вот прям прямая, не является это. Я не только этот аспект сейчас имею в виду, я просто предлагаю вам про эту статью тогда поговорить, ну вот очень, очень многогранно. Я так сподіваюся, що ви мене чуєте. Вот, Так, вот так. Давайте, да, вот давайте вот попробуем. Ну, потому что, на мой взгляд, тут есть о чем поговорить, и, на мой взгляд, есть о чем успокоить тех, кто вдруг заволновался. Может быть, вы бы тоже заволновались, потому что вот меня эта статья не заволновала. Ну, так, і было б добра, каб было больш такіх людзей, которые адносяцца да гэтых бла-бла як да бла-бла, потому что ёсць людзі, которые, ну, гэта тыя людзі, которые жывуць у расійскай інфармацыйнай прасторы, для которых гэта аксіёма. Для нас гэта не аксіёма, і мы ведаем, што беларусы — гэта еўрапейцы, украінцы — гэта еўрапейцы, а расейцы — гэта недаеўрапейцы, напэўна. І таму, калі спрабуюць Унтерменш. Так, прымазацца, то мы разглядаем гэта правильно. А ёсць вельмі шмат людзей, для которых гэта аксіёма, тое, што Пуцін кажа. І гэта, ну, вось як вайна пачалася ў 41 годзе для большасці савецкіх грамадзянаў, а насамрэч яна пачалася ў 39. Нормально, потому что я именно так и отвечал. Я всем и говорил, что, ребята, у нас война началась в 2014. Ну, то есть, чего вы еще хотите? Ну, вось адзінае, што я хацеў сказаць наконт пагрозы. Мне, я не памятаю, хто сказаў, а самае галоўнае, што, то есть ён ужо вам сказаў усё, Путлер, украінцам, і ён вам ніколі не прабачыць Майдан, і ён будзе працаваць, і гэтыя пагрозы ўжо, ну, ўжо не можна нічога больш пагрозлівага сказаць. Ён ужо акупаваў Крым, ужо развязаў вайну на Донбасе, ну, то есть ён будзе ўжо не, ён не можа сказаць ужо боль, ён хоча знішчыць Украіну і украінцаў як Як нацыю, як дзяржаву. Яму трэба, я не ведаю, там, акраіна, то есть все, что заўгодна, нейкі заходні край там, калі гэта датычна Беларусь. Яму не патрэбна нацыя. То есть ён на гэта працуе паспяхова, мне здаецца, на жаль. Але мне зноў жа супакойвае той же Портнікаў, я яму вельмі ўдзячны, таму что калі Фейгін ему сказал: «Ну вось ён возьме, акупуе там яшчэ частку тэрыторыі», і яму Портнікаў сказал: «Хопіць думаць расійскімі гэтымі наратывамі. Украіна — гэта не тэрыторыя, Украіна — гэта людзі. І тыя людзі, якія змогуць адстаяць тую тэрыторыю, гатовы памерці за гэту тэрыторыю, каб вось адстаяць гэту культуру». І мяне гэта так, ну, вось неяк супакоіла, таму што раней я думаў: «О, ты што, вось яны там нешта там адцяпаюць» і гэтак далей. Ну, адцяпаюць. І зноў жа той же Портнікаў казаў: «Усе краіны зараз не на сваіх месцах, то есть а Украіна застаецца на сваім месцы, дзе яна была там стагоддзямі». І зараз такі іспыт, ці здолее Украіна застацца на той тэрыторыі, на которой яна была. Дякую за оптимізм і дякую за таку оцінку велику. Антон, щось додаш ще? Ну, я дадам, па-першае, свой вопыт. Гэты наратыў у Пуціна альбо у калектыўнага Пуціна, які выступіў гэтым артыкулам, я апіраюсь толькі на одну цытату, якую з трэцяга разу, ну, можа, стары уже, 38 гадоў, атупеў, зразумеў, можа, гарачыня, толькі з трэцяга разу. То есть мне такое было пачуццё, што пісалі два чалавекі і зусім тупаватыя нейкія. То бок верх написано в адным штылі, два абзацы ў другім. Але калі гэта разам злажыць, то атрымліваецца, что это самое, Путин кажа, ну, калектыўны Путин кажа цалкам зразу супярэчлівыя рэчы. Першае, ён кажа, что як бы тры народы як бы адсутнічаюць, але з другого боку яны як бы ёсць, але ёсць у форме трыадзінага народа, і як бы яны ёсць і хай астаюцца, але тэрыторыі надта вялікія ў іх. Вот Украіна павінна быць меншая і Беларусь павінна быць меншай. Чамусьці упірае свой гэты любімы 22 год. А я кажу: а чаму не паглядзець на 19 год, калі першая беларуская ССР была зроблена, у якіх і на межах была? Ўсё Палессе было, дарэчы, дэкларыравана ў беларускую ССР у першую. Бог з ім, з заходнім Палессем, паўднёвай Берасцейшчыны, возьмем БНР, межы БНР якія былі, разумееш, і альбо межы УНР. Ну, там спрэчныя тэрыторыі ва ўсіх рэспублік тады былі, ну, калі паасобку браць. Не, ну, его концепция не выдерживает никакой исторической критики. Ну, яго канцэпцыя не вытрымлівае крытыкі, але з свайго опыту блогерства і размоваў з лапчыноідамі я скажу, что у іх это наратыў, яны на гэта, скажем так, сморгалі глыбокай восенню, калі у нас пратэст быў ужо абдураны, знявечаны, задушаны хітрыкамі, грозьбой і просьбай быў працэс задушаны. Значыць, яны гэты наратыў паўтаралі пра подарки Беларусь, про подарки Беларусь. Я просто нават першае тады працаваў на будоўлі, нага болела, может, коронавирус, может, тоже так застудзіў. Сяду, нога то болит, спать хочется, выхожу вот у чат-рулетку, а они такие: «Подарки». Я такие: «Якія нахер подарки? Где мой Смоленск, а где мой Бранск? Какие подарки?» И они такие: А яны вот, яны ж в географии. Ну, подарки, может, вы не в курсе, они же нам считают, что они Крым нам подарили, которому мы воду тянули там, и еще много чего есть подарков. Ну, это так. Ну, то есть, Россия — одни сплошные подарки. Трэба ў іх про Кубань спытаць. Да, это сплошные подарки. Це окрема тема взагалі, да? Вот. Ключевое слово «Кубань» адразу. Гэта так, Сяржу, гэта як казаў ты, хто-то казаў з палітыкаў украінскіх: «Це ж вже все було». Помните, это, по-моему, казаў не Ющенко, а это, что до Ющенки был, як яго? Кучма. Кучма. Не, Кучма, Кучма. Я яму нешта гэты, помнишь, Андрей, гэты Янукович нешта плеше, что мы там в области построили, он такі: Стой, це ж вже все було. Вот я об этом же, что, понимаете, когда начинаешь по фактам разбираться, то ты оказываешься вот в ситуации, когда о чем тут разговаривать, ну, коли воно вже було. Ну да. Ну, голова то слабая у їх. Про що тут? Ну, то есть, це люба людина з здоровим глуздом це розуміє, що це вже було, це є. Ну, і я думаю, что яшчэ мне такая подозра ёсць, что, ну, крытыкаваць гэты артыкул, як мне патрабуе мой подписчик і мадэратор: «Крытыкуй гэты артыкул». Ну, як я могу крытыкаваць ідыятызм? Ну як? Вот там зачапіцца няма за что просто. Вот. Ну вот получается, что я сейчас попытаюсь подрезюмировать, получается, что говорить, в общем-то, не о чем, да, то есть ты предложил тему, но мы довольно быстро пришли к выводу, что тут говорить, в общем-то, не о чем. Просто мне здаецца асабіста, что прычына смерти Кашчэя ў яйце. Я думаю, что тут прычына звязаць, калі звязаць дзве падзеі. Калі Путін вдруг радзіў раптам гэты артыкул. Калі амерыканцы сталі масава выводзіць войскі с Афганистана и талибам развязали руки. Ну, например, да. Вот, например, такая версия. Ну, то есть мне тоже кажется, что нет причин для беспокойства, нет причин для того, чтобы считать, что это прям преддверие какого-то там нового агрессивного вмешательства в дела Украины или Беларуси, потому что агрессивнее уже вмешаться больше некуда, а это скорее, ну вот, ну, например, ответ на Байдена, или ответ на талибов, или ответ там, бог его знает, что ему там припекло написать эту штуку. Вообще, ребята, это же, смотрите, это же вообще, мне кажется, совершенно безумная тема. Ну, понятно, что президент тут слово формальное. Ну, президент здоровенной страны, одной из самых больших или самой большой по территории в мире, вдруг садится и пишет статью там на 400, кто-то посчитал, на 40 тысяч слов про то, что это вот большая страна с двумя еще какими-то соседними, достаточно небольшими, давайте это признаем, и по территории, и по населению, они один народ. Это как? Ну, вот это просто, ну, на мой взгляд, декларация о собственном идеологическом поражении. Вот просто сразу. Я, ну, думаю, что там няма чаго абмяркоўваць. Мне больш цікава іншая тэма, которая мне прыйшла. Давай, давай, давай другую, давай, выводи нас из этой. Не такая палітычная. А пытанне такое. Вось калі мы раптам дазнаемся, што вось тое, што мы лічым, што мы робім важным і крутым, вось там праходзіць там 40 гадоў, 50, мы ўжо там старыя або ўжо памерлі. І прыходзім да высновы, што ўсё, што мы рабілі, было дарэмным. Там, яно ніяк не паўздзейнічала. Як мы можам зразумець, што, ну, вось, што мы можам сёння, як мы можам здызайніць вось наше жыццё такім чынам, каб мы не пашкадавалі пра гэты згублены час? І што мы можам з гэтага досведу вынесці, што, напрыклад, вось гэта ўсё было дарэмным? Могу лёгка адказаць на это пытанне. Давай. Давай. Я думаю, что недарэмным будзе любое жыццё, калі чалавек не прадае сваё сумленне. Чтоб он рабіў альбо не рабіў, якім бы он лянівым альбо няздольным на нешта быў, як бы он на нешта адважыўся альбо не адважыўся, калі он не прадае сваё сумленне, яго жыццё не будзе дарэмным. Просто я гляжу на жыццё тых людзей простых альбо таких трошкі ускладненых, складаных людзей. Мяне не атачалі ў маім жыцці нават мае страечныя дзядзькі, якія былі навуковыя супрацоўнікі, это былі звычайныя сялянскія дзеці. Я скажу, калі чалавек сумленна жыў і некалі не насраў у вушы і ў душы сваіх дзяцей там і радні і блізкіх, то гэта жыццё далёка не дарэмнае, і пра яго помнюць, і ягоны будзе брат стрэчны помніць на смертным адрэ, скажем так, на Я крыху удакладню пытанне, то есть. Рэч ідзе пра тое, што вось мы сёння, напрыклад, робім тое, што мы, можа, і не хацелі, можа б, мы хацелі пазбавіцца гэтага, але мы сябе прымушаем, таму што мы думаем, што гэта важна, і гэта там працуе на нешта вялікае, там крутое, я не ведаю. І вось што, як мы будзем сябе адчуваць, калі мы потым у канцы свайго жыцця зразумеем, што вось тое, што мы, напрыклад, сябе не давалі там нечага рабіць, што мы хацелі б, таму што мы думалі, што мы працуем на нешта важнае, а гэта ў выніку ну, ні да чаго важнага не прынесла. Як мы можам зразумець, што дзе вось гэта мяжа, што мы вось разумеем, што гэта ўсё ж такі варта рабіць? Я не ведаю, ці зразумелі вы мяне. Я зразумеў себе. Я думаю, што кажу, што любое дзеянне, яго вартасць, яна адносная, але з майго жыццёвага вопыту нават простае жыццё до это вот шлях человека по жыцці, калі ён сумленны шлях, ён нават калі человек недзе там не быў героем, там суперменам нейкім і так далей, ён натхняе нашчадкаў і натхняе тых, хто быў маладзейшы поруч. Это правда, гэта чистая правда. Я думаю, что нават калі тыя дзеянні, якія мы там, может быть, яны не такія эфектыўныя, так, ну вот, ну, прыклад, тут ёсць людзі, якія там зарабляюць, не ведаю, там на перапродажы металлу, напрыклад. Здаецца, человек там зарабляе там 10 тысяч даляраў там за гэтых дурняў за 300 даляраў у Беларусі, 10 тысяч даляраў месяц зарабляе, выклікае зайздрасць. А другі які-нибудь 10 раз губіў грошы, а пасля на крыптавалюце падняў 3 мільёны. А той, здаецца, ну навошта таму той быў метал, калі ён мог там бадзяцца з тымі крыптавалютчыкамі і з імі там узяць і хайпануць там 3 мільёны даляраў, разумееш? Таксама і тут у кожнага свой шлях, і ніякі шлях судзіць не трэба. Нехта займаўся боксам і зарабіў шмат медалёвы паясоў, а нехта боксам займаўся, абараніў там сябра на вуліцы, але не быў ніякім. Больш пра тых, хто сёння хацеў бы кінуць нешта, але не кідае, таму што лічыць, што гэта там нейкае змаганне. Ну, если позволите, я немножко могу Давай. Ответить. С одной стороны, я согласен, я со всех сторон на самом деле согласен с Антосем. Я чем дальше живу, тем больше мне кажется, что честная жизнь, если ты практикуешься в честной жизни, то это уже хорошо. А если говорить, как мне кажется, что я еще что-то услышал о какой-то большей сверхзадаче, которую ты ставишь себе в этой жизни, да, то вот последние, ну, грубо говоря, месяцы я точно понимаю, чем я занимаюсь. Я вкладываюсь в становление самосознания белорусского народа. И чем бы это ни закончилось, каким бы результатом это ни завершилось, я считаю, что это хорошо. Ну, ты робіш гэта таму, што трэба, або таму, што хочаш? Мне уже нравится. То есть это процесс. Это процесс, в котором совершенно не важен результат. Даже если при моей жизни ничего не произойдет, я считаю, что я все делаю правильно. Ну, это я никому не хочу никакой пример показывать, я никому не хочу ничего учить. Ты спросил, я ответил. Ты атрымліваеш задавальненне ад такога вобразу жыцця? Конечно. Только от такого я и атрымаю. Ну, иначе я таким образом не жил. Ну, вось я калі сам сабе задаў гэтае пытанне, мне просто была цікава ваша пазіцыя, і, можа, вы натхнілі Ну, мне кажется, что она очевидная. Мы же уже не первый день знакомы и столько раз разговаривали. Ну, Просто я сабе адказаў на гэтае пытанне такім чынам, На самом деле я поэтому и боялся. Мне кажется, что мы все здесь этим занимаемся. Да? Что калі ты сёння Ну, мне немного неловко, что я это озвучиваю. Вот. Калі ты сёння атрымліваеш задавальненне ад таго, што ты робіш, і вось ты правильно сказал, што трэба быць шчырым, прычым шчырым, ну, честным, гэта, дарэчы, крыху іншае слово, потому что шчырым — это искренний, а честный сумленным. Прычым сумленным трэба быць і з іншымі, і з самім сабой, і адказваць сабе на пытанне: я раблю гэта, таму што мне гэта кайфова. И вот. Да, тут могут быть и эгоистичные очень моменты, потому что, да, ты правильно говоришь, тут можно очень по-разному, это очень многогранная история. Таму вось, я думаю, мне вось я недавно сутыкнуўся з тым, што беларускай мовай пачалі займацца людзі, которые, ведаеш, робяць гэта таму, што трэба. І мне здаецца, што ў гэтым корань праблемы таго, што беларуская мова не развіваецца, таму што ёй займаюцца людзі, которые лічаць, што гэта трэба развіваць, а не таму, што хочацца. То есть не только белорусская, с украинской такая же история. И вот, к сожалению, в нашем видео с Аленой, ну как к сожалению, на самом деле мы о многом говорили, но у меня была такая мысль, не успел сказать. Я говорил о том, что народ – это такая совокупность смыслов. И у нас, конечно, сейчас большое ударение происходит на мову, на язык. Но, на мой взгляд, ну, как на мой взгляд, я вижу примеры, когда я точно понимаю, я точно знаю, себя не буду в пример приводить, но я точно знаю украинских патриотов русскоязычных, которые на фронте воевали и погибали. А с другой стороны, я прямо сейчас могу кинуть ссылки, да, там, на действительно искренних, любящих Украину и изучающих украинскую мову людей, блогеров, которые при этом в какой-то момент могут взять и какого-нибудь Бродского процитировать, а не Шевченко, там, Франка, Стуса или. Ну, вам это не обязательно знать, но я сейчас перечислю украинских поэтов. И ты такой сидишь, думаешь: блин. И что дальше? Ну круто, то есть мне здаецца, што мы трое займаемся тым, што хочацца рабіць, а не тым, што трэба. У гэтым наше шчасце, напэўна. Я так бачу, що і те, і те. От наше щастя в тому, що ми робимо те, що треба, і нам це хочеться робити. Ну так. Тут ёсць разважанні і сярэднявечных людзей пра гэта, заходняе богаслоўе не так добра з ім знаёмы і цалкам багаслоўя павярхова ведаю, але нехта з багасловаў высокага сярэднявечча казаў, што добрыя справы не могуць не прыносіць человеку ніякага задавальнення. Не, это немагчыма. Я вот чувствовал, что есть где-то библейская цитата. Дякую. Ну, так, просто вообще, калі пра сярэднявечча кажуць, думаю, что там такая дзіч, разумееш, а насамрэч сярэднявечча это быў такі яркі час дастаткова. Так, это как раз дикие люди думают, что там дичь. Но нам же так розповідали у радянській школі, що там дичь. Ну, гэта пачалося з 18 стагоддзя, гэта гістарыяграфія французская 18 стагоддзі, каб паказаць, што яны жывуць цяпер не так, пачалі сярэднявечча ляпіць чарта, скажем так. У нас засталося 9 хвілін, таму што мы пачалі пазней. Я думаю, што не трэба рабіць ролік над вялікім. Калі ёсць яшчэ якія пытанні, удакладненні? Тут Алена кідала важныя пытанні, далёкія ад філасофіі, напрыклад, это трэба было, конечно, падрыхтавацца. Калі хто чытаў і ведае, гэта прэтэнзіі Цапкалы да гэтых, да Халезіна. Цапкала опять пачынае выць пра нейкія грошы, апелюе к Еўразвязу і так далей. Як мы можем пракаментаваць такія закіды таварыша Цапкала і як вы думаете, что это значит? Потому что у сортах неверагодных разбираться складанавата уже. Ой, ну тут, хлопці, тут, вибачте, я не у контексті, я ж все-таки українець. Мне здаецца, тут было стоп-слово Цапкала. То есть вось калі читаешь Цапкала, то это уже стоп-слово. Все, БДСМ. Ну, я таксама, мне балюча далей думкамі ворочаць. После слова Цапкала я далей уже все, я не могу далей. Ну, так, тут мы. Вот как про статью Хуйла, ну вот что дальше разговаривать? Тут, ну просто тут цікавы наратыў, што Цапкала, напэўна, таксама хацеў грошы, яму іх не далі, ну просто, ну няхай, ну вось яны там бізнесоўцы, недабізнесоўцы, які бізнес у Беларусі, такія бізнесоўцы. Вось. Это насамрэч сумна і страшна, што людзі спрабуюць зрабіць бізнес на пратэстах, на людскіх жыццях, і я спадзяюся, што гэтага больш ніколі ў жыцці беларусаў не адбудзецца і што самі беларусы змогуць бачыць гэтых недабізнесоўцаў, недапатрыётаў, неда. Не да людзей, я б нават назваў іх, таму што, прыкрываючыся такімі высокімі маральнымі установкамі, яны ламаюць лёс краіны нават. То есть это, ну, просто у маштабах сусвету. Вось мы только что размаўлялі наконт таго, наконт жыцця чалавека, то есть яны ж часам таксама будуць паміраць, і вось калі яны будуць задавацца пытаннямі: «А што я зрабіў і ці прынесла мне шчасце гэтыя грошы?», ці хопіць іх мазгоў, каб зразумець, што гэта было дарэмным, я нават не ведаю. Таму што гэта ж таксама трэба ўзрошчваць, гэта як расаду ты росціш, калі ты не паліваеш, яна ж загіне. Так і тут, я думаю, што там гэтыя ўжо зачаткі даўным-давно адсохлі, адваліліся за непатрэбай. Трэба звяртаць увагу на важных і вартых і падтрымліваць важных і вартых, а гэтых просто, чым менш іх ёсць у нашай прасторы. Мне чаму не падабаецца, то вось была праблема, што у нас вось Лукашенко, у нас гэта ўся наша інфармацыйная прастора, Путин, гэта ўся наша інфармацыйная прастора, это тое, да чаго яны імкнуцца, каб Цапкала быў наш інфармацыйны прастор. Я не хочу гэтага. У нашай інфармацыйнай прасторы трэба, каб былі людзі, которые нясуць вартыя сэнсы, которые развіваюць беларускае грамадства ці то украінскае. А гэтых трэба вось, ну, просто як стоп-слова. Ну, то есть у Твиттер ёсць фільтры, каб табе не показывалі твіты, дзе ёсць там тое ці іншае слово, напрыклад. І вось трэба, каб гэта просто фільтравалася, каб яно не існавала і Згоден з тобою Дуже, повністю, дуже але гарна промова, як ну, на мій погляд, я вот сижу, я бы это вырезал и где-то даже отдельным видео на Миновите запустил. Так. Дзякую. Это можна. Я думаю, але з другого боку, Сяржук, калі не кпіць з злапамыснікаў, са здраднікаў, не паказваць іх не гілдаватыя патугі да самапіяру і так далей, то сэнсу у асвеце не будзе як такавога. Ну, як ты казаў, наконт сябе скажу, гэта яшчэ не мой уровень несці глаголом жечь сердца людей, так как это рабіў робіць Зянон Станіславович. Это яшчэ, як той казаў каўказец: «Братан, это не твой уровень», разумееш, это пока яшчэ не мой узровень. А вот называть Анжеліку Агурбаш, хай мне Бог прасціць, Анжелай і дасціпна давесці прыклад, чаму я называю Анжелай, гэта ўжо пошло ў людзі, ўжо по Фейсбуку называюць Анжела Гурбаш, ну, просто Скромничай. На самом деле у тебя отлично получается. Если тебя нужно вдохновить, то я тебе должен сказать, что я твой на самом деле фанат. Вот я вот смотрел ваш стрим с Аленой последний. Я ей так и написал: вроде разговор ни о чем, но слушать тебя это, ну, это просто слово. Антось слово. таксама мастак, я таксама заўважыў, што ён бачыць такія Ну, мастак слова, да. Так. Чаму ми п'ять тем підняли? Якщо тобі потрібна підтримка, то от тобі моя підтримка. Антось, запиши нам, калі ласка, Януковича, который кажа про Зеленского. Это будзе просто бомба. То есть, як ты парадыруеш Януковича, это ж просто выдатна. Вось запиши, вось, што б сказаў сёння Янукович про Зеленского, это просто разыдзецца по интернету, ты будешь зоркой. Адразу набираецца у тебя і на монетизацию, і яшчэ і грошы табе дашлюць. Вось запиши. Но з манетызацыі это трэба, каб разумееш, альбо як рэкламу, альбо як застаўку устаўляць, таму што кароткія відосы, яны не даюць гадзіна прагляды цяпер у Ютубе. А я павыдаляў відосы Ты старыя, у мяне ты зробіш гэтага Януковича на 4 гадзіны, ён просто будзе паўтарацца. Так. І всё. Я гадаю, що він нас почув, а там щось собі не робить, і ми побачимо. Так. Добра, у нас засталося 3 хвіліны, таму апошняе слово, я думаю, дастаткова нам на сёння, калі што, можа будзе сабрацца яшчэ раз. Я рады, што атрымалася так лёгка і класна, бо я баяўся, што будзе сумна і нецікава. Вось, дзякуй кожнаму і рады быў вас пабачыць, спадзяюся, што будзем часцей збірацца. Дзякую, Сяржук. Ну, трэба было трошки тэмп болей падняць. Вот, але опять стоп-слово, Франак Вячорка, всё, стоп-слово. Так, стоп-слово. Але казаць не Ну, хлопці, давайте продовжувати. Я нічого не боявся. Я був насправді навпаки дуже радий вас обох бачити. Я скучив за Взаємно. вами обома. Тримайтеся, будь ласка, у кожного з вас там своє непросте життя. Антосю, тримайся і бережи себе. Бережи, Дякую. бережи, будь ласка. Ну і ти там теж розумієш, про що я. Ну що, ну, зберігаємо спокій та чистимо кулемета. І все. Так. Жыве. Дзякуй. Жыве Беларусь, слава Україні. Жыве. Дзякую ўсім, да сустрэчы і дзякую, што далучыліся. Да пабачэння. Да, на звязку. Жыве.